Традыцыю адзначаць ноч Гарры Поттера пачало выдавецтва Блумсберы, якое першым выдала кнігу пра хлопчыка-чарадзея. Сёлета да свята далучылася і Беларусь. Наведвальнікі маглі не толькі праверыць свае веды пра магічны свет, але і пагуляць у вялікія шахматы, паўдзельнічаць у турніры 3 чараўнікоў і высветліць, на які факультэт школы Хогвартс маглі б трапіць самі. На свята завітала нават сама прафесар МакГонагал. Мне здаецца, кнігі пра Гарры Поттера падаюцца як фантастычная гісторыя для дзяцей, але гэта таксама адначасова і паведамленне для дарослых. Пра барацьбу паміж добром і злом з чароўным канцом. Таксама гэта пра людзей, якія не любяць іншых людзей, ненавідзяць. Быць такім не вельмі добры спосаб жыць. Адна з нагод для святкавання ночы Гарры Поттера – гэта выданне першай часткі сагі «Гарры Поттер і філасофскі камень» на беларускай мове. Перамовы ішлі больш за паўгода, і напрыканцы 2019-го кніга убачыла свет. Мала выдаць кніжку. Яшчэ вельмі важна, каб выдавецтва зрабіла ўсё магчымае, каб кніга была данесена да патэнцыйнага чытача. От, дарэчы, сённяшняе мерапрыемства з такіх вось паблікаў, такіх мерапрыемстваў, якія павінны яшчэ больш прыцягнуць увагу да творчасці Джон Роулінг і да яе кніг. Калі была перакладзена першая частка, тады трэба перакладаць усе 7. Такая была дамова з брытанскімі праваўладальнікамі. Зараз вядуцца перамовы наконт другой кнігі, і выдавецтва спадзяецца выпусціць яе ўжо сёлета.